У Беларусі адбылася галоўная палітычная падзея – выборы прэзідэнта рэспублікі. Па папярэдніх даных, на тэрыторыі Брэсцкай вобласці яўка выбаршчыкаў склала 90,42%. Напярэдадні з журналістамі рэгіёна сустрэўся старшыня абласной камісіі па выбарах Александр Каляда. На ўсіх стадыях выбарчага працэса ніякіх канфліктных сітуацый не было, адзначыў у сваім выступленні старшыня Брэсцкай абласной камісіі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Александр Каляда. У абласную камісію за ўвесь час не поступила ніводнай скаргі. Я бы ее назвал так, что это была самая цивилизованная избирательная кампания за всю новейшую историю Республики Беларусь. Со стороны всех участников избирательного процесса, как организаторов выборов, органов власти, кандидатов в президенты, их команд, можно сказать так, впервые были такие наиболее цивилизованные взаимоотношения и взаимодействия. Асаблівасцю сёлетніх выборов стала и надзвычай высокая активность выборщиков. Естественно, мы прогнозировали достаточно высокую явку, которая складывалась на последних ряде электоральных кампаний. Я допускал, что она будет где-то в районе 28-30%. Но действительность оказалась большей. И у нас по Брестской области досрочно проголосовало 37,5% избирателей. Найбольш актыўны ўдзел у выборах президента краіны прынялі жыхары Пінскага района. Тут яўка на выбарчыя участкі склала 98,3%. Потым ідзе Жабінкаўскі і Драгічынскі район. Пакуль жа ў вобласці падведзены папярэднія вынікі, але яны не будуць значна адрознівацца ад канчатковых, запэўніў прысутных Александр Каляда. По предварительным данным, голоса по Брестской области распределились следующим образом. Гайдукевич 2,34% в целом по области, Короткевич 5,32%, Лукашенко 86,27%, Улахович 1,17% и 3,96% против всех. Канчатковыя вынікі абласная камісія па выбарах прэзідэнта Беларусі падвядзе на днях. У канцы тыдня цэнтральная выбарчая камісія. Юрый Печур, Александр Воронин, Абласныя навіны, Брэст.